Шчаслівы лёс савецкага чалавека. Доказам гэтага лёс Юрія Семенякі, былога самадзейнага кампазітара з Гродзеншчыны, зараз студэнта Беларускай дзяржаўнай кансерваторыі. С дзіцячых год полюбил я музыку. Мои планы на будущее – закончить выдатно консерваторию, створать новые песни об родном крае, об цудоўных советских людях. Кампазітар стварыў больш за 300 песень, 5 аперэт, 4 оперы і музыку да вядомых кінафільмаў. Опера і музычная камедыя – упадабаныя жанры Юрыя Семенякі. Ён быў адным з першапраходцаў жанру аперэту ў беларускай музыцы. Что касается Юрия Владимировича, он, конечно, был прирожденный песенник. Вот, и, конечно, шепчется явор с калиною. Это все мое детство. И потом «Люблю тебя, белая, белая Русь» пела Тамара Раевская. Ну, конечно, для меня самый запоминающий момент – это «Ты мне весною приснилась». Грамадзянская патрыятычная тэма заняла асноўнае месца ў творчасці Юрыя Уладзіміравіча. «Калючая ружа» стала першым беларускім оперным творам на сучасную тэматыку. Адной з вяршыняў яго творчасці называюць оперу-паэму «Зорка Венера» паводле твору Максима Богдановича. Папа, в общем, уже был известный человек, и он меня повел на экзамен. Он довел меня даже не до школы, там рядом было здание Союза композиторов. Он пошел в Союз композиторов, а мне сказал: ну, иди сама, сдавай, вот как будет, так будет. Поступишь, значит, молодец. То есть он никогда не пытался надавить каким-то авторитетом своим, никогда в жизни. На фасадзе дома на Савецкай, дзе жыў Юрый Семеняка, ў 2008 годзе была ўсталявана мемарыяльная дошка, аўтарамі якой з'яўляюцца скульптары Андрэй Заспіцкі і Юрый Градаў. У гонар творцы названы таксама міжнародны конкурс маладых кампазітараў, дзіцячая школа мастацтва ў Гродна і адна з вуліц беларускай сталіцы.